Усім прывітанне яшчэ раз з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і са сваім штотыднёвым аглядам падзеяў Беларусі і за межамі яе у наш палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фридман. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте мы з вами, а то мы нешта з усімі сваімі з маімі суразмоўцамі ўсё там нешта Сірыю абмяркоўваем вакол, як яна там паўплывае, не паўплывае, а неяк Грузія застаецца па-за межамі нашай увагі. Ваша ацэнка таго, што адбываецца ў Грузіі, ну і ўвогуле чаго чакаць, як рэагуюць замежныя СМІ на ўсё гэта? У Грузіі, канешне, адбываюцца лёсавызначальныя падзеі, пасля якіх будзе вядома, у якім накірунку будзе рухацца Грузія, ці гэта ўсё ж таки будзе еўрапейска-заходні накірунак з перспектывай стаць краінай еўразвяза. Ну, канешне, не так хутка, але ўсё ж таки ў гэтым напрамку, альбо Грузія будзе паступова ператварацца ў такую, аўтарытарную краіну, уласна кажучы, з накірункам на расійскую федэрацыю. Россия, канешне, спачувае вельмі сённяшнім грузінскім уладам і стаіць на іх баку, таксама як і рэжым Лукашэнкі. Тут нічога надзвычайнага няма. Аўтакратам падабаюцца аўтакраты, і акрамя таго, вось гэтымі тэндэнцыямі аўтакратычнымі грузінскай мары сённяшнія беларускія ўлады і расійскія ўлады звязваюць надзеі на што Грузія, так бы мовіць, вернецца ў лоны імперыі, назовем гэта так. Вось, можа, гэтай надзеі перабольшаны, але ўсё ж таки, калі дэмакратычны рух, празаходні рух, назовем так больш карэктна, не пераможа, то еўрапейскія перспектывы Грузіі яны будуць досыць змрочныя. Ну, што тычыцца Беларусі, не трэба забывацца пра тое, што ў Грузіі жыве шматлікая колькасць людзей, якія пакінулі Беларусь пасля 20-го году альбо ў кантэксце 20-го году, і гэта азначае для іх, калі падзеі ў Грузіі будуць развівацца ў непраспрыяльным напрамку, то бок пашырацца супрацоўніцтва з Расіяй і Беларусю, гэта будзе пагражаць тым людзям, якія знаходзяцца ў Грузіі. Акрамя таго, пэўны маральны імпульс можа атрымаць і беларускі дэмакратычны рух. У тым выпадку, калі грузінская мара не зможа перамагчы пратэсны рух. Вось такія падзеі. Ну, там такі накірунак, тое, пра што там раз-пораз разважаюць таксама магчымы там нават увод расійскіх войскаў, вайсковая дапамога сённяшнім грузінскім уладам. Но мне гэты сцэнарый падаецца вельмі сумнеўным, і гэта будзе мець фатальныя наступствы пераважна для тых людзей, хто сёння кіруе Грузіяй. Бо антырасійскія настроі яны ў Грузіі застаюцца, яны ў Грузіі нікуды не зніклі. Ну, вось кіраўнік Байсола Андрэй Стрыжак ужо заявіў пра тое, што яны гатовы, іх арганізацыя, іх служба эвакуацыі найперш гатовая, калі будзе такая патрэба, дапамагаць у эвакуацыі беларусаў з Грузіі. Але ўсё ж таки некалькі нюансаў. Па-першае, як вы лічыце, вот ваша ацэнка, ўсё ж таки я чытаю пра тое, што як бы нам не падаваліся масавымі пратэсты, якія адбываюцца у Тбілісі, у Батумі, у іншых вялікіх гарадах Грузіі, што гэта ўсё ж таки не азначае, што паднялася ўся краіна. Усё грузінская там грамада выступіла супраць тых сілаў палітычных, якія прыйшлі да ўлады. І маўляў, што сілавікі і улада, якая ёсць пры такім раскладзе, можа быць не тое, што вот так лёгка і спакойна, но справяцца з гэтымі пратэстамі. Вот на ваш погляд, перспектывы? Ну, лёгка і проста ім не будзе, конечно ж. Тут, калі мы параўнаем сітуацыю сённяшнюю ў Грузіі, сітуацыю 2013-2014 года ва Ўкраіне, украінскі Еўрамайдан, можна сябе ўявіць, што Януковіч, магчыма, справіўся бы з сітуацыяй, калі б не нарабіў фатальныя памылкі, да якіх яго, не тое, што прымусіла, но які яму прапанавала, і да якіх яго заклікала Расійская Федэрацыя, то бок сілавы варыянт, на які ўрэшце рэшт пайшоў і Януковіч, і тым самым
падпісаў фактычна смяротны прысуд свайму рэжыму. Сённяшнія грузінскія ўлады дзейнічаюць досыць асцярожна. Яны вывучылі урокі Януковіча, і таму пакуль яны так радыкальна не разганяюць гэтай акцыі, не прымяняюць зброю, не страляюць у пратэстоўцаў і іншае. Бо яны ведаюць, калі яны пойдуць на такі крок, яны хутчэй за ўсё не перамогуць. Наадварот, усё скончыцца іх паразай і вельмі непрыемнай і буйной паразай. Таму яны пакуль дзейнічаюць асцярожна. Іх праблемай з'яўляецца фігура прэзідэнта Грузіі Зурабішвілі. Яна кіраўнік дзяржавы, яна не збіраецца ісці на нейкія кампрамісы, яна настроена вельмі рашуча, я дакладна разумею, бо усе тыя палітычныя ідэалы та будучыня Грузіі як празаходняй дэмакратычнай краіны, гэта ўсё зараз знішчаецца грузінскай марай. Усё то, на што яна працавала апошнія дзесяцігоддзі пасля таго, як зрабілася пасля Францыі, яна паходзіць з Францыі, пасля таго, як яна перастала быць французскім дыпламатам і пачала быць грузінскім палітыкам. То бок яна будзе змагацца да апошняга, і з ёй грузінскай мары сапраўды будзе цяжка. Сітуацыя не вызначаная. Усё залежыць ад таго, ці будзе там нейкая радыкалізацыя, ці пойдуць з аднаго боку грузінская мара на радыкалізацыю ў барацьбе з пратэстамі, і ці прадэманструе яна нейкія кампрамісы. З аднаго боку сітуацыя такая, выглядае так у грузінскім грамадстве, што кампраміс знайсці яшчэ магчыма. Яшчэ апошнія чырвоныя рысы іх не перайшлі. Кампраміс нейкі, з якім могуць жыць абодва бакі, можа яшчэ быць знойдзены. Но пакуль схільнасці да кампрамісу ўлады не дэманструюць. Яны лічаць, што яны з гэтыя пратэсты змогуць яшчэ перасядзець. Ці змогуць, ці не, гэта высветліцца ўжо наступнымі днямі. Калі паглядзець на дзяржаўны апарат, і гэта грае на карысць уладаў, што мы зараз бачым. Ці бачым мы нейкія масавыя адстаўкі? Не бачым масавыя адстаўкі. Ёсць шэраг супрацоўнікаў грузінскага МСС, грузінскія паслы, прынамсі амбасадар у Злучаных Штатах, гэта вельмі важная асоба, яны сышлі ў адстаўку, як гэты амбасадар, і іншыя амбасадары сышлі. Але вось такога масавага бегства чынавенства, альбо выхад людзей з паліцыі і іншых структураў, ён пакуль не назіраецца. І гэта грае на карысць грузінскай мары. З другога боку, пакуль яшчэ не абраны новы прэзідэнт Грузіі, і прэзідэнтам застаецца Зурабішвілі. Так бы мовіць, гэты крызіс грузінскі, ён дасягне свайго апагею, напэўна, у сярэдзіне месяца, калі грузінская мара паспрабуе абраць прэзідэнта і паспрабуе абвесціць Зурабішвілі па-за законам. І ў гэты момант магчыма эскалацыя, у гэты момант, напэўна, высветліцца, на чым баку сапраўдная моц. Пакуль, все працягваецца. Ні ў першы, ні ў другі, ні ў трэці дзень у грузінскай мары падавіць гэтыя пратэсты не атрымалася. Так што пратэсты будуць працягвацца. І наша любимая тэма — гэта лукашэнкаўская прапаганда, прапагандысты. Як вы думаеце, чаму яны так узбудзіліся ад падзеяў у Грузіі? Там апошнім часам ад самых пачаткаў гэтых падзеяў там ледзь не ўся ўвага была туды. Зараз, праўда, дадалася яшчэ Сірыя. Просто мемны допіс Азаронка у себя ў тэлеграм-канале: Башар, там, Асад, мы душой і целом мы с тобой. Гэта што? Чаму такая ўвага, і што это за фантомныя болі іх пераследуюць? Я думаю, гэта зразумела, іх флешбекі з 2020 году. Яны глядзяць на 20 год у Грузіі і думаюць пра сябе. Напэўна, пэўным каталізатарам стала гэтая фраза, шчыра кажучы, не памятаю, хто з заходніх дыпламатаў гэта сказаў, пра перспектывы развіцця Грузіі. Грузія альбо стане Украінай,
то бок пойдзе ва ўкраінскім накірунку альбо пойдзе у беларускім накірунку. І канешне тое, што вось магчымасць, што з Грузія ператворыцца ў такую новую Беларусь, мне падаецца, гэта ўсё перабольшана, там усё ж таки іншая структура грамадства, іншы дэмакратычны вопыт, іншы вопыт адносінаў і стасункаў з Расійскай Федэрацыяй. Таму вось гэтае ўяўленне, што можна з Беларусі, з Грузіі зрабіць новую лукашэнкаўскую Беларусь, ну яно перабольшана. Акрамя таго, спадар Іванішвілі з ягоным бэкграундам расійскага алігарха, ну ён усё ж таки не былы дырэктар Саўгаса, як это была гісторыя з Лукашэнкам, так што тут я б не перабольшваў. Іванішвілі імкнецца згуляць у вельмі такую сур'ёзную гульню. Мне падаецца, ён памыліўся. Тое, што яны робяць зараз у гэтым еўрапейскім накірунку, гэта яны перагнулі палку. І тое, што вось пратэсты зараз маюць такі ўсё больш і больш радыкальны характар, нягледзячы на супраціў рэжыма, нягледзячы на тое, што там і вадамёты выкарыстоўваюць і ўсё іншае, гэта звязана менавіта з тым, што грузінскія ўлады паспяшаліся перакрэсліць гэтую еўрапейская будучыня краіны. Пра тое, што яны заявілі, што яны не будуць там далей весці перамовы пра ўступленне Грузіі ў еўразвяз, іншае. Вось. Што ж тычыцца беларускай дзяржаўнай прапаганды, ім спатрэбілася Грузія яшчэ і ў кантэксце сённяшняй прадвыбарчай кампаніі ў Беларусі, каб паказаць, вось глядзіце, у нас усё спакойна, у нас тут няма ніякіх рэвалюцый, няма ніякіх зрухаў. У нас ёсць такі рашучы чалавек, як Лукашенко. Лукашенко вось усё задавіў, прычым не сумняваўся, выкарыстаў усе метады, усе сродкі, якія былі, і таму у нас усё ціха і спакойна. То бок Грузія павінна арыентавацца на нас. Так што калі беларуская дзяржаўная прапаганда нешта там піша і каментуе пра Грузію, яна гэта робіць не дзеля Грузіі, не таму што яна цікавіцца так Грузіі. Гэта перш за ўсё дыскусіі, альбо не дыскусіі, лепш сказаць, рэфлексія уласнага найноўшага мінулага. Давайте тады, можа быць, да наших тут таксама падзеяў, дакладней бліжэй да ваших. Шольц, як вы ацэньваеце, як дакладней ацэньваюць і СМІ нямецкія і заходнія гэты візіт, і палітыкі таксама нямецкія, і ўвогуле, как бы, што за гэтым стаіць? Я чытаў нават у сябе загаловак такі на Ютубе, адмысловы даў Валерый Портнікаў пра тое, што цынічны візіт Шольца. Вот як вы яго ацэньваеце, што за гэтым стаіць? Сапраўды цынічны падыход палітыка, які ідзе на выбарах, ці нешта ўсё ж таки іншае? Ну, дарэчы, гэтая ацэнка Портнікава, яна сугучная шмат чаму, што можна зараз пабачыць у розных нямецкіх выданняў, не кажучы ўжо пра выказванні палітыкаў, асабліва апазіцыйных палітыкаў. То бок крытыка, канешне, ідзе. Ну, да крытыкі Шольц прызвычаіўся, тут нічога новага для яго няма. Калі ўвогуле паглядзець на нямецкую сітуацыю, то адрозненне, напрыклад, там ад Злучаных Штатаў, ад шэрагу іншых еўрапейскіх краінаў, гэтыя выбары, якія чакаюць Германію, гэта выбары для Украіны утульныя. Бо тыя кандыдаты, тыя рэальныя магчымасці, якія ёсць на дадзены момант, зыходзячы з прадвыбарчай сацыялогіі, гэта ўсё тыя магчымасці, з якімі Украіна можа існаваць. Ёсць больш лепшыя варыянты, ёсць трошкі горшыя варыянты, але няма такіх варыянтаў, што дапамога Украіне можа быць пастаўлена пад пытанне. Гэта не амерыканскія выбары, хаця калі там чакалі ад Трампа, што вось спыніцца падтрымка Украіны, што яшчэ, дарэчы, магчыма, у нямецкім выпадку нічога такога не будзе. Варыянты, якія ёсць на дадзены момант, гэта альбо коаліцыя з хрысціянскіх дэмакратаў і сацыял-дэмакратаў на чале з Фрыдрыхам Мерцам, лідарам хрысціянскіх дэмакратаў, коаліцыя, у якой Шольца, вядома, не будзе, і гэта коаліцыя, пры якой падтрымка Украіны хутчэй за ўсё застанецца на сённяшнім узроўні, можа будзе трошкі больш. Ёсць і другая магчымасць, гэта коаліцыя хрысціянскіх дэмакратаў, ізноў жа на чале з Мерцам і з зялёнымі. Калі вось будзе гэтая коаліцыя,
это коаліцыя з двух партый, якія найбольш рашуча падтрымліваюць Украіну, і калі будзе гэтая коаліцыя, то падтрымка Украіны можа выйсці на якасна новы ўзровень. У тым ліку могуць быць і пастаўлены ракеты Таурус. З Шольцам, зразумела, Таурусаў не будзе, выглядае так, што не будзе, хаця можа яшчэ нешта не надзвычайна адбудзецца, но хутчэй за ўсё, канешне, не. А вось з іншыя кааліцыйныя варыянты, ну там ёсць магчымасці. Гэта сённяшні знешнепалітычны кантэкст. Чаму Шольц накіраваўся у Кіеў? Ёсць одно вельмі банальнае тлумачэнне, якое сустракаецца ў публікацыях. Можа, яно, дарэчы, і адпавядае рэчаіснасці. Проста сацыял-дэмакраты даведаліся пра тое, што ў Кіеў таксама збіраецца Фрыдрых Мерц, і задача была быць там першым. Быць першым, каб канцлер ўсё ж такі з'явіўся ў Кіеве раней за апазіцыйнага кандыдата. Магчыма, у гэтым справа. Іншы пункт гледжання, які выказваўся, гэта тое, што Шольцу трэба было даведацца перад вступленнем Трампа на сваю пасаду пра тое, як зараз выглядаюць погляды украінскага кіраўніцтва, як Зеленскі бачыць сітуацыю і на якія саступкі гатовая пайсці Украіна у тым выпадку, калі будуць нейкія мірныя перамовы, каб лепш разумець украінскую пазіцыю. Магчыма, што так, ускосна у гэтым накірунку сведчыць і тое, што размова Зеленскага і Шольца замест запланаваных 30 хвілінаў працягвалася 2 гадзіны. То бок ім было што абмеркаваць. З другога боку можна сказаць, ну, прабачце, высветліць, на якія саступкі гатовая пайсці Украіна, для гэтага не абавязкова ехаць на цягніку з Польшчы ў Кіеў. Можна было б высветліць усё ж такі і праз тэлефонную сувязь, напрыклад. Ну, пакінем гэтае пытанне адкрытым. Мне падаецца, што галоўнымі для Шольца былі не знешнепалітычныя моманты, а ўнутрыпалітычныя моманты. Шольц ідзе на гэтыя выбары на чале сацыял-дэмакратаў. Шансы ў яго мізэрныя. Але Шольц збіраецца змагацца, ну і лічыць, напэўна, што калі можа не перамагчы на гэтых выбарах, то прынамсі дасягнуць прыстойнага результату для сацыял-дэмакратаў. Ну, прыстойным результатам будзе нейкі результат там 20% плюс больш за 20%. Зараз у сацыял-дэмакратаў 15-16%. Украіна адыгрывае ў прадвыбарчай кампаніі Шольца ўжо сур'ёзную ролю, роля будзе толькі ўзмацняцца. І той вобраз, які прапануе Шольц, ён такі дваісты. З аднаго боку, я раблю ўсё для Украіны, я ратую Украіну, мы, як урад, зрабілі ўсё магчымае для Украіны і будзем працягваць гэта рабіць, як Шольцу падабаецца казаць, столькі, колькі Украіне гэта будзе патрэбна. Гэта першы момант. Але з другога боку, мы гатовыя да мірных перамоваў з Расіяй, таму Шольц тэлефануе Пуціну. Мы зрабілі ўсё, каб не дапусціць войны у Европе, каб не было прамога сутыкнення паміж Германіяй і Расіяй, паміж НАТО і Расіяй, і вось гэта дасягненне канцлера. Мяне як канцлера, Шольца як канцлера. Калі прыйдуць хрысціянскія дэмакраты, напрыклад, той жа Мерц, які жадае паставіць Украіне Таурусы, ну вось глядзіце, калі ён гэта зробіць, ну магчыма, тады будзе вайна ў нас. То бок гэтыя гульні з пагрозамі вайны, паўторы расійскіх пагрозаў, гэта будзе прысутнічаць у кампаніі Шольца. І Шольцу таму неабходна было паехаць у Кіеў і патлумачыць украінцам, што гэта будзе. Ну, напэўна, ён жадае, каб Украіна не падыгрывала ў гэтай кампаніі Мерцу. Вось, каб у яго былі там прыгожыя фотаздымкі, прыгожыя ў двукосе, канешне, как можна назваць, это вельмі цынічна гучыць прыгожыя у Кіеве з Зеленскім, там у шпіталі і іншае. Гэтыя здымкі ў яго ёсць. І гэта аргумент, калі нехта будзе падыходзіць, апазіцыянеры гэта і робяць. І гэта былі менавіта водгукі на візіт Шольца, што візіт пусты, што тое, што ён там прывёз, гэтыя 650 мільёнаў еўра, гэта велізарны пакет дапамогі. Але склалася такое ўражанне, што вось ён прыехаў з гэтым пакетам. Усё, аднак, выглядае трошкі інакш. Гэты пакет, гэта не новы пакет. Гэты пакет, пра які ўжо было вядома некалькі месяцаў таму. Мне падаецца, што вось таму Віталь Портнікаў і кажа,
скажа про гэтыя цынічныя моманты у гэтым візіце. Але Шольц зараз можа сказаць: я быў у Киеве, я паехаў у Киев, я прадэманстраваў падтрымку Украіны, і ўсе тыя, хто лічаць, што я не готовы до супрацоўніцтва з Россией, что я готовы здаць Украіну, что мяне не цікавіць, что мяне цікавіць толькі Россия, не цікавіць Украіна. Вось глядзіце, у мяне есть контраргументы, я сапраўды готовы дапамагаць украінцам. Так что у гэтым сэнсе гэтыя унутрапалітычныя фактары, звязаныя з выбарчай кампаніяй, яны, канешне, адыгрываюць ключавую роль. Ну і тэрмін візіта, ён таксама апошні звязаны з гэтым, бо ён ва ўкраіне пабываў, ён можа запісаць сябе гэта ў актыў, але калі пачнецца гарачая фаза, калі ён будзе імкнуцца заваяваць падтрымку, так бы мовіць, людзей, настроеных на перамовы і на спыненне пастаўкі зброі ўкраіне, то гэты візіт ён не будзе ўжо такім паказным. Бо прарасійскія сілы, яны ж таксама Шольца скрытыкавалі і сказалі: ну вось, замест таго, каб прымусіць украінцаў да перамоваў, ён туды прыехаў і абяцае зброю. Давайте тады, можа быть, я адразу папярэджваю наших слухачоў і гледачоў, што, на жаль, сёння у спадара Александра абмежаваны час, таму вось буквально праз 10 по 12 хвілінаў мы завершым нашу размову, таму паспяшайцеся і подписывайтеся на телеграм-канал Александра Фридмана. Ну і не забывайте подписаться на YouTube канал Еврорадио, каб не пропустить нашу наступную сустрэчу ў наступным тыдні, якую мы уже, дарэчы, уже і запланавалі і вызначылі дзень і час. Сачыце, каб не пропусціць. Націскайце на званочак і расшырвайце нашу размову. Мір ва ўкраіне, пра які так шмат гаворыць Трамп. Вось толькі што перад вами у нас быў эфір з военным аналітыкам Ігалем Левіным, і ён кажа, што ну шмат так кажуць, але каманда Трампа, не сам Трамп, умоўна кажучы, так і не выкацілі гэты свой план, каб сказаць: вот наш план, паглядзіце. Вот Путин глядзі, Зеленскі глядзі, кому што задавальняе, не задавальняе. То есть размовы ёсць, самого плана няма. С аднаго боку, з другого боку, тут Украіна ўжо заявіла, Зеленскі заявіў, што Украіна адмаўляецца ад любых гарантый бяспекі, якія могуць замяніць сяброўства ў НАТО. То есть, маўляў, альбо НАТО, альбо ідзіце вы со сваімі планамі. Ну так выглядае ці не? Вот як ацэньваеце вы гэтую сітуацыю і гэтыя, ну как бы, спадзевы на мірныя перамовы? Зеленскі падвышае стаўкі, і ў гэтым ёсць, канешне, пэўны сэнс узмацніць ціск. Вось жадаеце, каб мы пайшлі на нейкія перамовы, дайце нам членства ў НАТО. Ну з гэтым будзе цяжка. Насапраўды будзе цяжка, паколькі членства Украіны ў НАТО ў даны момант блакуюць. І тут справа ж не пра краіны, якія пра гэта гучна гавораць, насамрэч мала што ў НАТО вырашаюць. Я маю на ўвазе тую ж Венгрыю альбо Славакію. Гаворка ж ідзе пра ключавыя краіны НАТО, якія блакуюць уступ Украіна. Гэта Германія і Злучаныя Штаты. Што тычыцца Злучаных Штатаў, ну гэта не спрацавала, не атрымалася ў часы кадэнцыі Байдена, з Трампам будзе яшчэ цяжэй. Хаця там ёсць магчымасці, калі Трамп пабачыць, што гэта адзінае выйсце прымусіць Украіну да міру і ўсё ж таки прадэманстраваць там нейкі мір, магчыма, там будуць нейкія крокі. Не да міру, а да перамоваў, канешне. Не прымусіць не да міру, а прымусіць да перамоваў. Там могуць быць нейкія крокі. Што тычыцца Германіі, то мне падаецца, пакуль канцлерам з'яўляецца Олаф Шольц, тут нейкіх зрухаў не будзе. У Шольца, відаць, ёсць две прынцыповыя чырвоныя рысы ў гэтай вайне, за якія ён зайсці не адважыцца. Гэта перадача ракет «Таурус». Тут мне, дарэчы, раней падавалася, што ўсё ж таки ў пэўны момант ён скажа: не, мы гэта зробім. Не, відаць, гэта для яго такая апошняя чырвоная рыса, ён яе не зойдзе. І членства Украіны ў НАТО таксама. Ён відавочна вырашыў для сябе, што гэта тая рыса чырвоная, якая зробіць нейкія перамовы з Москвой немагчымымі. Ну, пажывем, побачым, так бы мовіць. Што тычыцца розных амерыканскіх планаў? Ну, зараз шмат што агучваецца, нічога канкрэтнага не было, і я думаю, што адміністрацыя Трампа будзе паводзіць сябе ўсё ж таки досыць элегантна. Яны не будуць гэта агучваць, яны будуць весці кулуарныя перамовы, і нешта будзе агучана ў той момант, калі будзе рэалістычны шанс на нейкае пагадненне. Я не бачу на дадзены момант нейкіх
нейкіх рэальных шансаў для мірнай дамовы, што мы атрымаем мірную дамову, будзе мір у Еўропе, вырашацца стасункі паміж Украінай і Расіяй, што там будуць нейкія зацверджаныя межы з абодвух бакоў, прымальны нейкі кампрамісны варыянт, но нічога такога не бачна. Максімум, якога можна дасягнуць на дадзены момант, гэта спыненне баявых дзеянняў. Як ужо казалі украінцы, таксама баявыя дзеянні спыняюцца, астатнія пытанні ўсе будуць нейкім чынам вырашацца мірным шляхам. Ну што значыцца мірным шляхам? Той жа генерал Келах, якога Трамп прызначыў, ён досыць празрыста намякнуў: так, ну можна спыніць зараз вайну, большага мы, напэўна, дасягнуць не зможам. Што нам застаецца? Ну чакаць. А чаго чакаць? Калі Путін сыдзе ў іншы мір. Ну сыдзе Путін, ну тады магчыма нешта будзе. Ну прыкладна такія разважанні. Рэалізацыя планаў мірных, ну гэта таксама пытанне адкрытае. Нават калі паглядзім тое, што зараз абмяркоўваюць амерыканцы. Ну добра, спынілі баявыя дзеянні, там паміж расійскай арміяй і украінскай арміяй павінны быць там нейкія міратворцы. Ну так гэта падлічана. Для таго, каб гэта мела нейкую эфектыўнасць, туды трэба накіраваць 300 000 чалавек паміж расійскай арміяй, паміж украінскай арміяй, якая будзе іх падзяляць. Гэта велізарная мяжа. Інакш там можна, конечно, паставіць і 10 000 гэтых міратворцаў, але што яны змогуць зрабіць, калі Расія вырашыць яшчэ раз паспрабаваць? Нічога яны не здолеюць зрабіць. Трэба будзе сапраўды нейкім чынам знайсці, і гэта мінімум па разлікам 300 000. Дарэчы, не толькі, тут же гаворка ідзе не толькі пра расійска-украінскую мяжу, уласна кажучы, пра так званую лінію баявога, не пра мяжу, а пра лінію баявога сутыкнення. Гаворка ж ідзе таксама і пра беларускую мяжу. Я думаю, што пры рэалізацыі такіх планаў на беларуска-украінскай мяжы таксама з'явяцца нейкія міратворцы. Ну да гэтага яшчэ вельмі далёка, і гэта ўвогуле такое вельмі цікавае пытанне. А дзе знайсці столькі людзей, каб размясціць іх у Еўропе? Пытанне наш глядач вяртае нас да падзеяў у Грузіі. Дакладней, вот пытанне такое: чаму Зарабішвілі не памілуе зараз Міхаіла Саакашвілі? Я думаю, што гэта звязана з іміджам Міхаіла Саакашвілі ў Грузіі. То бок у яго ёсць пэўная колькасць прыхільнікаў, ёсць ягоная партыя, якая частка гэтай апазіцыі, так, но ёсць і шэраг людзей, якія, дарэчы, таксама настроены і прадэмакратычны, і празаходні, якім Саакашвілі не падабаецца, якім вельмі не падабаўся той аўтарытарны стыль кіравання Саакашвілі ў апошнія гады яго прэзідэнцтва. Ну і ўвогуле там было шмат рэчаў, за якія Саакашвілі можна і нават трэба крытыкаваць. То бок гэтае памілаванне Саакашвілі, яно магло быць контрапрадуктыўным у гэтым сэнсе, бо яно хутчэй за ўсё можа нават і унесці нейкі разлад у апозіцыйныя колы, як мне падаецца. Гэта першы момант. Другі момант, грузінская мара ж таксама ўжо адрэагавала на гэтую магчымасць. Яны сказалі, што калі нават Саакашвілі будзе памілаваны, ён усё роўна застанецца за кратамі, паколькі там ідуць нейкія дадатковыя расследаванні і іншае. То бок гэты крок, ён быў бы хутчэй такім фармальным. Я не думаю, што Саакашвілі выйдзе на волю падчас кіраўніцтва грузінскай мары. Калі палітычная сітуацыя зменіцца, ён сапраўды можа выйсці на волю. Я прыгадаю, вот мы з вами абмяркоўвалі, калі было это пасяджэнне БРИКС, і дзе прагучалі словы пра увядзенне, можа быць, уласнай валюты для краінаў сябровак БРИКС. Ну і как бы пасмяяліся над гэтымі фантыкамі, з якімі там нібыта там Путін там бегаў, паказваў і гэтак далей. Чамусьці гэтая даволі смешная сітуацыя выклікала, ну, досыць нервовую рэакцыю Трампа.
які заявіў, што калі толькі паспрабуеце у гэты бок рыпнуцца, на 100% акцызы там на ваши товары павялічым. Тут же вот гэтыя змагары з НАТО і з усім захадам калектыўным паднялі лапки і сказали: да не, да что, якая валюта, ні пра якую валюту размова не ідзе, как-то вот здуліся і барацьба неяк спынілася. Увогуле у гэтай сітуацыі можна пра неяк сур'ёзна казаць пра нейкі БРИКС, якога вот нават нейка намёк яшчэ нават не прэзідэнта, а прэзідэнта электа Трампа, і яны ўжо тут здаюць назад. А тут справа ж у тым, што БРИКС ён вельмі розны. Канешне, там галоўным чынам гэта краіны трэцяга света, альбо выкарыстаем там дыпламатычны тэрмін глобальнага поўдня, якія пашыраюць сваю ўвагу, пашыраюць сваю ўладу і змагаюцца за больш уплывовую ролю. Так што тое, што яны разглядаюць Злучаныя Штаты і захад у якасці канкурэнта, ну гэта ўсё, канешне, прысутнічае. Але яны адначасова разумеюць, наколькі яны залежныя ад захада, заходніх тэхналогій, ад гандля са Злучанымі Штатамі, і таму там адзінства не было. Усе гэтыя пуцінскія спробы зарабіць з БРИКС нешта антызаходняе, яны пакуль поспеху не мелі. Гэтая антызаходняя рыторыка, ну яна ў пэўнай ступені можа спадабацца Кітаю і іншым такім блізкім партнёрам Расіі. Но вось Бразіліі, Індыі ім гэта ўвогуле не патрэбна. Яны жадаюць і надалей мець добрыя стасункі з Еўропай, са Злучанымі Штатамі, таму такія правакацыі іх абсалютна не цікавяць. У Пуціна, у яго іншая сітуацыя, у яго канфлікт, прычым такі глобальны канфлікт з захадам. Таму ён гатовы ісці ўсё далей, а астатнім гэтыя канфлікты не патрэбны. А Трамп робіць менавіта тое, чаго расійскі бок, напэўна, чакаў, і таму і меў пэўны, як мне падаецца, скепсіс у сувязі з абраннем Трампа. Бо Трамп, там не будзе элегантных формулёвак, там не будзе дыпламатычнай рыторыкі, там будуць жорсткія пагрозы. Калі альбо ты гуляеш па маім правілам, якія ён вылучае і якія павінны дзейнічаць, або не гуляеш. А іншых варыянтаў, кампрамісных варыянтаў не назіраецца. Так што ў гэтым сэнсе заявы Трампа і рэакцыя на гэтыя заявы Трампа яшчэ раз прадэманстравала, што БРИКС як структура досыць аморфная і, у прынцыпе, слабая. Так, ну и на завершение, может быть, спадар Александр, мы шмат говорили про то, что, ну, как-то Беларусь сыходит с повестки дня на Заходе, что іншие темы. А тут я гляжу навіны, ось 2 снежня у Страсбургу адбывалася пасяджэнне контактной группы Совета Европы и прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў. Беларускае пытанне уздымалася у Гаазе, в Международном крымінальным суде. На 5 число таксама беларускае пытанне, і там будуць дакладчыкі ад Белпола у хельсінскай групе, здаецца, будзе. Карацей кажучы, ну как бы вот ну просто так склалася, і такое ўражанне, што і там Беларусь нейкім чынам абмяркоўваецца, ці ўсё ж таки вяртаецца, ці як вы ацэньваеце, ці не трэба тут асабліва как бы аптымістычна глядзець на эту ўсю сітуацыю? Ну, я б сказаў так, яно ж не знікала, бо праблемы, якія ў Беларусі з 2020 года назіраюцца, яны ж не вырашаны. Крызіс, гэта Лукашенко там распавядае пра перавернутую старонку, но нічога там насамрэч-то не перавярнулі. Праблемы засталіся, пытанні засталіся, палітвязні засталіся, удзел Беларусі на баку Расіі у вайне ва Ўкраіне таксама застаўся, падтрымка расійскай вайны засталася. Усё гэта засталося, там і ў розных кантэкстах уздымаюцца пытанні Беларусі, і добра, што яны уздымаюцца. Іншая справа, якія будуць якасныя вынікі з гэтага, ці нешта дасць гэта, ці прынясе гэта нешта. Ну, гэта ўжо такое пытанне. А для того, што уздымаецца, то, што ідзе нейкае абмеркаванне, гэта ўжо добра. Дякую вялікі. На жаль, трэба нам развітвацца, спяшаецца на лекцыі спадар Александр, так что яшчэ раз подписывайтеся на яго телеграм-канал, не забывайтеся про YouTube канал Еўрарадыё, слухайте, глядзіце. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве, до наступнага разу.